Пачалася дэкада самых кароткіх дзён і самых доўгіх начэй. Зараз працягласць дня складае ўсяго 7 гадзін 10 хвілін. Так будзе да каталіцкага свята Раства Хрыстова. І толькі з 26 снежня дзень паступова пачне павялічвацца. І, як кажуць у народзе, нарэшце сонца павернецца да лета. Дарэчы, бліжэйшым часам будуць і адны з самых халодных начэй. Чакаецца тэмпература ад мінус 11 да мінус 16, пры праясненнях нават да 19 градусаў. І толькі ў суботу з прыходам атмасфернага фронту з Балтыкі будзе чарговая хваля пацяплення. Уначы сіноптыкі прагназуюць ад 1 да 6 марозу, а днём мінус 3 плюс 2.